Вітаю! Сёння мы пагаворым пра вельмі цікавую рэч. Як наша мова дапамагае нам патлумачыць, чаму мы нешта робім і дзеля чаго. Мы разбярем складаназалежныя сказы. І ведаеце, гэта не проста нейкія сухія правілы. Гэта, скажем так, сапраўдныя інструменты, якія робляць наша маўленне значна глыбейшым і больш пераканаўчым. Вось наш сённяшні маршрут. Спачатку, канечне, трохі тэоріі. Разбярэмся, як адрозніць сказы з прычынай ад сказу з метой. Потым, што самае галоўнае, адразу ж усё гэта паспрабуем на практыцы. У нас будзе некалькі цікавых заданняў, каб веды добра ўлегліся. Ну і ў канцы падсумуем усё самае важнае. Ну што, гатовы? Тады пачынаем. Такім чынам, наш першы прыпынак. Зараз мы засяродзімся на сказах, якія адказваюць на адно з самых важных пытанняў у жыцці. Чаму? Давайце разбірацца з даданымі часткамі прычыны. Вось глядзіце, всё проста. Галоўная частка сказа – гэта, скажем, нейкі факт, нейкая падзея. А ось даданая частка прычыны – гэта нібыта наш унутраны дэтэктыў, які адразу ж тлумачыць, а чаму ўсё так адбылося. Яна заўсёды капае ўглыб, шукае корань, падставу дзеяння. І вось нашы галоўныя інструменты для пошуку. Гэта пытанні «чаму» і «па якой прычыне». Проста ставім іх ад галоўнай часткі. І даданая частка прычыны адразу ж сябе пакажа. Лёгка і надзёжна. Добра, а як жа гэтыя часткі звязаць паміж сабой? Для гэтага у нас ёсць цэлы набор спецыяльных масткоў, злучнікаў. Самыя папулярныя, канешне, гэта «бо» і «таму што». Але, як бачым, ёсць і іншыя, якія таксама варта ведаць. Ну што ж, давайце паглядзім, як гэта працуе на жывым прыкладзе. Максім любіць дажджлівае надвор'е. Гэта асноўная думка, факт. А далей праз злучнік «бо» ідзе тлумачэнне. Менавіта гэтая другая частка і раскрывае нам прычыну такой дзіўнай, магчыма, любові да даждзю. Давайце разберём гэта па костачках. І вось як гэта выглядае на схеме. Галоўная частка – Максім любіць дажджлівае надвор'е. Задаем ад яе пытанне, па якой прычыне. І адразу ж атрымліваем вычарпальны адказ у даданай частцы. Бо падчас дажджу у яго заўсёды творчы настрой. Бачыце, сувязь працуе бездакорна. Так, а вось прыклад крыху цікавейшы. Звярніце ўвагу, тут у галоўнай часці ёсць такое указальнае слова «таму». Яно нібыта загадзе нам падказвае «увага, зараз будзе тлумачэнне прычыны». І гэты прыклад выдатна паказвае яшчэ адну асаблівасць. Галоўная частка заканчваецца на словах «не таму». Мы быццам спыняемся і пытаем «чаму не таму?» І даданая частка адразу ж дае ўдакладненне, што ў кветках расцвяла вясна. Тут даданая частка паясняе не ўсю галоўную, а менавіта спалучэнне са словам «таму». Ведаеце, тэорія – гэта добра, але найлепшы спосаб нешта запомніць – гэта зрабіць самому. Давайце папрацуем з невялікім тэкстам і паспрабуем знайсці ў ім тыя канструкцыі, пра якія мы толькі што гаварылі. Так, давайце уважна прачытаем гэты невялікі, але вельмі глыбокі тэкст пра нашыя нацыянальныя святыні. Звярнем асаблівую ўвагу на кожны сказ, бо тут ёсць над чым падумаць. І, дарэчы, у тэксце згадваецца лёс адной з найвялікшых нашых святынь – крыжа Ефрасінні Полацкай, які, на жаль, бясследна знік падчас апошняй вайны. Это сапраўды велязарная духоўная каштоўнасць для ўсяго народа. Ну а цяпер самае цікавае – заданне. Уважліва перачытайце тэкст і паспрабуйце знайсці ўсе складаназалежныя сказы з даданымі прычыны. Можна нават зараз паставіць на паўзу і зрабіць гэта самастойна. А потым ужо ўключыць і праверыць разам са мной. Паспрабуйце. Ну што, правяраем? Вось ён, першы сказ. Галоўная частка сцвярджае факт. Ніякая дзяржава не можа існаваць без сваіх святынь. Па якой прычыне? І даданая частка дае нам вычарпальнае тлумачэнне, бо святыні яе надзёйны падмурак. Ідзем далей. Другі сказ. Галоўная частка – святыні вечныя. Пытанне напрошваецца само сабой. Чаму яны вечныя? І зноў даданая частка дае нам прычыну, бо яны для ўсіх пакаленняў. І нарэшце трэці. Галоўная частка.
Святыні нельга знішчыць. Пытанне, па якой прычыне? І адказ вельмі глыбокі, бо яны ў душы. Ну што, атрымалася? Выдатна. Добра, з чаму разабраліся. А цяпер давайте зменім фокус. Разгледзім сказы, якія тлумачаць не прычыну, а мету дзеяння. То бок адказваюць на пытанне «навошта?». Такім чынам, гэтыя даданыя часткі паказваюць, да чаго мы імкнемся, якую задачу хочам выканаць праз тое дзеянне, што апісана ў галоўнай частцы. Гэта наш арыенцір, наша мэта. І зноў у нас ёсць 3 пытанні-памочнікі. З якой мэтай? Для чага? І навошта? Калі даданая частка адказвае на адно з іх, можам быць упэўненыя, перад намі даданыя мэты. А вось і злучнікі, якія ўводзяць гэтыя часткі ў сказ. Безумоўны лідар тут, канешне, злучнік «каб». Ён сустракаецца значна часцей за ўсе. Давайце адразу да прыкладу. Тут даданая частка стаіць на першым месцы. Мы адразу даведваемся пра мету. Гаспадар выконвае нейкае дзеянне. Але з якой метой? Паглядзіце на схему. Галоўная частка «гаспадар зацягвае барану». Ставім пытанне, з якой мэтай ён гэта робіць. І першая ж частка сказа дае нам дакладны адказ, каб прывабіць буслоў. І яшчэ адзін выпадак, падобны на той, што мы ўжо разглядалі з прычынай. Тут у галоўнай частцы таксама ёсць указальныя словы. Так, галоўная частка змяшчае фразу «не для таго». Для чаго ж не для таго? І даданая частка мэты канкрэтна раскрывае гэты сэнс, каб яны пад старасць нам не памагалі. Усё вельмі лагічна і зразумела. Ну што ж, а цяпер час для сапраўднай трэніроўкі. Мы пройдзем праз некалькі розных заданняў, каб навучыцца лёгка адрозніваць прычыну і мэту ў любых сказах. Гэта наш, так бы мовіць, граматычны трэнажор. Першае заданне. На сарціроўку. Перад намі будзе некалькі сказаў. Наша задача – падзяліць іх на 2 групы. У адну – сказы з даданай мэты, у другую – з даданай прычыны. І, вядома ж, не забываем пра коскі. Галоўнае – задаць правільнае пытанне да кожнага сказа. Так, ну што, гатовы правяраць? Вось правільнае размеркаванне. У левым слупку у нас сказы мэты, якія адказваюць на пытанне «для чага?», а ў правым – сказы прычыны, якія тлумачаць «чаму?». Уважліва паглядзіце і параўняйце са сваімі варыянтамі. Спадзяюся, усё сышлося. А вось цяпер заданне на творчасць. Давайце прачытаем гэты урывак пра дзяўчынку Шурку. Тэкст, відавочна, не завершаны. Давайце падумаем, а што ж было далей? І вось наша задача – стаць на хвілінку суаўтарамі і дапісаць 3-4 сказы пра тое, як Шурка накрывала на стол. Але ёсць важная ўмова. У нашым працягу павінны быць складаназалежныя сказы. Напрыклад, можна было б напісаць: «Яна дастала лепшы абрус, каб парадаваць маці». Падумайце, што яшчэ яна магла зрабіць і з якой мэтой ці па якой прычыне. У наступным практыкаванні нам трэба будзе завяршаць сказы. Мы будзем ствараць даданыя часткі прычыны або мэты. Гэта вельмі добрая трэніроўка на логіку і разуменне сэнсу. Глядзіце, тут у нас пачаткі сказаў, і ўсе яны, дарэчы, вельмі важныя, бо тычыцца бяспекі на дарозе. Нам трэба іх лагічна скончыць. Ну, напрыклад, першы. У цёмны час сутак пешаход павінен абазначыць сябе светла-адбівальным элементам. Для чаго? Правільна, каб вадзіцелі маглі яго своечасна заўважыць. Гэта будзе мэта. А другі. Падчас руху аўтамабіля пасажыр павінен быць прышплены. Чаму? Ну, напрыклад, таму, што гэта ратуе жыццё. Гэта ўжо прычына. А вось як бы мы скончылі 3 і 4. Падумайце, тут таксама ўсё вельмі лагічна. І апошняе заданне ў гэтым практычным блоку. Прачытаем гэты ўрывак. Звернем увагу, як удала аўтар выкарыстоўвае сказы мэты, каб пачаставаць яе і каб крыху перакусіць. Гэтыя канструкцыі дапамагаюць нам зразумець матывы героя. А цяпер, зыходзячы з гэтага, давайце падумаем, які загаловак найлепш пасаваў бы гэтаму тэксту. Ну што ж, мы прарабілі вельмі вялікую працу. Давайце зараз хуценька збяром усё ў адно і яшчэ раз падсумуем ключавыя адрозненні паміж 2 тыпамі даданых частак.
Гэты слайд проста выдатная шпаргалка. Тут усё наглядна і зразумела. Прычына адказвае на пытанне «чаму?», а мэта на пытанне «для чаго?». І ў кожнага тыпу свае характэрныя злучнікі. Галоўныя маркеры «бо для прычыны», «каб для мэты». Калі гэта запомніць, памыліцца будзе вельмі складна. І напрыканцы хацелася бы сказаць. Уменне правільна карыстацца сказамі прычыны і меты – гэта не проста граматыка для добрай адзнакі. Гэта ключ да таго, каб рабіць сваё маўленне больш лагічным, глыбокім і пераканаўчым. Калі чалавек дакладна фармулюе, чаму ён нешта робіць і з якой мэтай, яго лепш разумеюць і ўспрымаюць больш сур'ёзна. Таму працягвайце практыкавацца, і ўсё абавязкова атрымаецца. Дзякуй за працу.